Вітаю вас, мої шановні сябры, на канале Вохра Сервіс. Дадзены відеазапіс вяду ночью больш комфортна працуецца, бо ў Беларусі зараз вельмі моцная спёка. У маіх руках плата ад усім вядомага Lenovo P780 ад майго пастаяннага замоўцы Сані Вараб'ёва. Пасля замены працэсара Саня зноў абраніў смартфон і праз нейкі час пачаў назірацца адвал сувязі. У 3G рэжым смартфон не ўваходзіць, толькі вісіць і вельмі дрэнны ўзровень сувязі, які можа нават увогуле знікнуць, і тады увогуле смартфон нам ніякіх на шкале палачак не паказвае, і нават сімка можа крыжыкам пакрыцца. Да таго ж Саня сім-перахаднік з латка нумар 2 неяк неакуратна дастаў і закараціў піны на корпус сім-прымача. Таму трэба было вырашыць, дзе мы будзем шукаць віноўніка. Замеры мультиметрам показалі па сім-латкам нармальнае супраціўленне, яны параўноўваліся са спраўным смартфонам. А вось пытанне па працэсару засталося. І калі я выпаяў працэсар, то убачыў 3-4 знесеных, адарваных NC-шных пятака, пустышак. Але ж пад мікраскопам убачыў адзін і адарваны функцыянальны пятак. Таму зараз я вам хачу паказаць аднаўленне пятака пад працэсарам, а па-другое на схемах паказаць, як падвал працэсара ці адрыў пэўнага пятака пад ім можа напрамую ўплываць на дрэнную і нестабільную сувязь. Хочу паказаць, што менавіта праблемы пад працэсарам могуць быць прычынай такой няхайнай сувязі. Зараз, шаноўныя мае, я вам паказваю карту пятакоў працэсара MT6589WK, і адарваны пятак у нас знаходзіцца па адрасу AG27. Сігнал BPI1 BUS 2. Вось ён. Адчыняем сервіс-мануал, забіваем у пошук дадзены сігнал і бачым, што гэты сігнал паступае на працэсар. Націскаем на ссылку BPI1 BUS 2, і што мы бачым? Мы бачым, што пры дапамозе гэтага сігнала BPI1 BUS 2, вось ён, працэсар абменьваецца дадзенымі з мікрасхемай SKY 77590. А гэта ў нас нішто іншае, як трансівер, які напрамую звязаны з працай GSM сувязі, а таксама з працай 3G мабільнага інтэрнета.
на чашчынях 800-900 МГц, а таксама 1800-1900 МГц. Вось вам і прычына. Гэтага сігнала не стае, ці ён то ёсць, то няма, і атрымліваецца вось такая некарэктная сувязь, некарэктная праца смартфона. Такім чынам, шановны мае, давайте з вами паразважаем, як нам аднавіць адарваны функцыянальны пятак пад працэсарам. Пад мікраскопам можна ўбачыць, што больш за ўсё у нас пасля падзення пашкодзіўся адзін з вуглоў пасадачнага месца працэсара. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 адарваных пятакоў. Як вызначыць, якія з гэтых адарваных пятакоў з'яўляюцца пустышкамі энсішнымі, якія аднаўляць не патрэбна, і якія з'яўляюцца функцыянальнымі? Усё даволі проста. Да функцыянальных пятакоў вядуць вось падобныя зялёныя ланцужкі, якія выводзяць да скразных утулак, якія аб'ядноўваюць паміж сабой міжслаі. Дык вось такіх пятакоў у нас аказаўся адзін. Вось ён. Ланцужок мы бачым абарваны, і сам пятак адсутнічае. Нам трэба будзе аднавіць толькі яго. Мы з вами ўжо высветлілі, што пры дапамозе гэтага пятака працэсар перадае дадзеныя і прымае ад трансівера. Якія інструменты і прылады спатрэбяцца нам для аднаўлення пятака? Самым галоўным інструментам з'яўляецца мікраскоп. Без мікраскопа нават і не думайце гэтую працэдуру рабіць. Усё, што вы дасягнеце, гэта пашкодзіце плату. Я карыстаюся мікраскопам Eumekei, які я набыў на AliExpress недзе каля $70. Мне яго хапае. Канешне, чым лепшы мікраскоп, чым ён даражэйшы, то гэта плюс да вашай майстэрні. Надалей нам спатрэбяцца стаматалагічныя занты і рознага кшталту трымальнікі. Вось, напрыклад, верхнімі двумя мы будзем рабіць найбольш тонкія працэдуры, размяшчаць танюсенькі дроцік, выгінаць яго, наносіць БГ-пасту. Вось трэцім гэтым зантом я зашкрэбваю тэксталіт, зачышчаю ланцужкі да меднай асновы. Вось гэтым трымальнікам з канфігураванай пласцінай таксама вельмі файна зачышчаць тэксталітную ПЦБ маску. Ватную палачку я паклаў для маштаба. Надалей нам спатрэбіцца БГ-паста механік, пазней патлумачу для чаго. Уласна ПЦБ маска, якая сохне, прыгадаю, пад ультрафіолетавым вылучэннем, а таксама танюсенькі дроцік, якім мы, уласна, і будзем аднаўляць адарваны пятак. Калі вы ўжо здагадаліся, то гэта разабраны паліфанічны дынамік ад смартфона. Абмотка паліфанічнага дынаміка смартфона. Надалей, шаноўныя мае,
Для сушки ПЦБ маски я використовую ось такий бункер з ультрафіолетовим вилученнем. Урэшце-рэштаў скажу вам, што гэты бункер быў распрацаваны, каб сушыць манікюр. Жанчыны вось сюды кладуць сваю руку ці нагу і сушаць манікюр. Але ж кітайцы, яны вельмі вынаходлівыя, яны ўзялі гэты бункер ультрафіолетавы, паклалі у скрыню, на якой надрукавалі фотаздымкі ўжо уласна з платамі. І такім чынам адна і тая ж прылада у нас прадаецца і для жанчын, для сушкі манікюра, і для сервіснікаў, якія выкарыстоўваюць гэты бункер для сушкі ПЦБ маски на платах. Ідём далей, шановныя мае. Першае, што мы робім, гэта мы павінны зачысціць сухую зялёную маску. Робім гэта пад мікраскопам акуратна. Зрабілі. Рухаемся далей. Далей мы павінны пралудзіць зачышчаны ланцужок. Павінны пралудзіць таксама дротик ад абмоткі поліфанічнага дынаміка і прыхапіць паяльнікам. Потым, выкарыстоўваючы два зонта, гэта значыць, адзін канец мы прыхапілі паяльнікам, другі канец мы вось таким кружком выгінаем. Зрабілі гэта. Як можна ўбачыць, што падчас гэтай працэдуры наш дротик не толькі прыпаяўся, але ж і якасна пралудзіўся. Рухаемся далей. Далей мы павінны забяспечыць трывалую пайку дротика і зачышчанага ланцужка, а таксама павінны забяспечыць на нашым дротику каплю прыпоя, якая будзе нагадваць па сваёй канфігурацыі цэлы пятак. Таму дротик мы апрацоўваем вось такім чынам БГ пастай. Наносім яе самым вострым стаматалагічным зонтом. І надалей выкарыстоўваем ужо фен. Дуем фенам і добиваемся аплаўлення БГ пасты. Канешне, трэба на вялікія чыпы накласці экраны для цеплаадводу на ўсялякі выпадак. Далей мы назіраем прад мікраскоп прыкладна вось такі вынік. У нас ёсць вельмі якасная сцэпка зачышчаным медзяным ланцужком і ёсць у кальцы вось такая вось кропля прыпоя. Сюды і прыпаяецца вывод працэсара. Можна ўбачыць, што ўсё атрымалася вельмі роўна, акуратна. І нашае кольцо знаходзіцца на адной лініі з другімі цэлымі пятакамі. Рухаемся далей. Усё ж такі дротик наш мае круглае сячэнне. Ён узвышаецца над тэксталітам, і таму трэба крыху панізіць вышыню выступа дротика над тэксталітам. Трэба зрабіць ланцужок больш плоскім. Таму мы бярэм
стоматалагічны зонд і проста шкрэбаем па дротику. Парушаем яго круглае сячэнне у бок плоскага. Паніжаем вышыню нашага дротика. Зрабілі гэта, рухаемся далей. Зараз можна нанесці ПЦБ маску. Робім гэта самым вострым стоматалагічным зонтом, акуратна размяркоўваем яе па ўсёй нашай самаробнай канструкцыі. Таксама мы заливаем ПЦБ маской и оторванные пустышки. Бывая на смартфонах потрапляются пятаки с внутренними утулками. Тады такі функцыянальны пятак будзе мець у цэнтры бліскучую кропку. Але ж на дадзенай плаце такіх пятакоў я не заўважыў. Рухаемся далей. Пасля сушкі нашай прыладай з выкарыстаннем ультрафіолета атрымліваецца вось такая канчатковая карціна. Канешне, былі падцёкі, якія мы стоматалагічным зонтом акуратна падчысцілі. Все, мы бачым, што адноўлены пятак вельмі па сваёй форме і па свайму размяшчэнню падобны на цэлыя пятакі пасадачнага месца працэсара. Зараз, уласна, і можна запаивать адрыболены працэсар. Што ж, шаноўнае маё гаспадарства, падсумуем вынікі. У дадзены раз Сане Вороб'ёву мы зрабілі наступнае. Спачатку памянялі паламаны сім-прымач, а ён вось гэтай піны вывернуў вонку і закраціў іх на корпус. Так ён няўмела дастаў перахаднік. Па-другое, памянялі USB раздым на новы, бо той, што я папярэдне запайваў, ужо аказаўся сапсаваным. Унутры раздыма па 5 вольтах амаль што цалкам адсутнічаў пін. І па-трэцяе, самае галоўнае, аднавілі працу 3G мабільнага інтэрнэта, ды ўвогуле зрабілі мабільную сувязь устойлівай. Вось, калі ласка, включаем перадачу дадзеных і бачым, што з'явіўся рэжым H+. Давайте з вами адчынім, напрыклад, YouTube, знойдзем старонку майго YouTube канала. Можна ўбачыць, што ўсё ў нас працуе. Канешне, Саня Вороб'ёву яшчэ у дачыненні да гэтага смартфона трэба будзе вырашыць яшчэ адну дадатковую праблему. Гэта праблема акумулятора, які ўжо адпрацаваў свой рэсурс. Ён нейкія адсоткі паказвае незразумелыя. Пасля разраду да 50% можа рэзка упасці на 20-18%. Усё гэта паказчыкі таго, што
пара акумулятору у сметніцу. Карацей кажучы, Саня Воробьёў павінен для гэтага смартфона яшчэ набыць новы акумулятор. На гэтым я завяршаю гэтую каротенькую гісторыю рамонта. Усяго вам самага найлепшага. Да пабачэння на канале Вохра Сервіс.